Еще раз вітаю спадарства у нашей импровизованной студии. Я Валер Руселик, и сегодня у Международный день родной мовы мы, белорусы, звертаемся, конечно ж, и до нашей белорусской мовы. Это такой своеасаблівы день для нас, улічваючы, что беларуская мова сегодня, нягледзячы на свой дзяржаўны статус, афіцыйна абаронены статус, у реальности паўтарае дзясяткі і сотні гадоў цяжкіх гістарычных выпрабаванняў нашага народу. Не ўсё так проста, каб мы папросту з палёгкай уздыхнулі і сказалі: «Все у нас добра з мовай». Беларуская мова па-ранейшаму адчувае пагрозы, якія нясе ёй і рэжым сучасны ў Беларусі, і вось гэтыя рэаліі, у якіх мы з вами знаходзімся. А таму, канешне ж, Міжнародны дзень роднай мовы для нас набывае адмысловае своеасаблівае гучанне. І вось у прыватнасці сёння, акрамя шматлікіх віншаванняў, зваротаў да важнасці карыстання роднай моваю, таксама і з'явілася такая інфармацыя, што з нагоды Дня роднай мовы больш за 70 экспертаў у галіне беларускай мовы і культуры, таксама навукоўцы, літаратары ды іншыя вядомыя дзеячы культуры, як з афіцыйных, гэтак і з неафіцыйных асяродкаў падпісаліся пад адкрытым лістом, ініцыяваным працоўнай групай па падтрымцы беларускай мовы і культуры пашыранага складу каардынацыйнай рады. І гэты ліст, ён адкрыты да падпісання, і ўвесь час там далучаюцца новыя падпісанні. Ну а зараз я хацеў бы прапанаваць вам матэрыял, падрыхтаваны маёй калегай Юліяй Цяльпук, пра сучасны стан беларускай мовы, а таксама пра вельмі важную для нашай культуры штогадовую традыцыю агульнанацыянальнай дыктоўкі. Вялікага значэння сваёй роднай мовы як свайго сцяга, ідучы пад якім ён знойдзе сваю волю і шчасце. 14-ю дыктоўку па-беларуску ў сяброўскім коле між іншага пісалі сёння ў калысцы беларускасці, таварыстве беларускай мовы. Але роднай мовай называй другую. Беларуска Марына Кузьмар упершыню пісала агульнанацыянальную дыктоўку менавіта ў дзень роднай мовы. Гэта мова нашых прадкаў, на ёй размаўлялі нашы нашаткі, таму важна ведаць ее сёння. Мінчук Алесь Букаты сёння пісаў дыктоўку 5-й раз. Цешыўся, што вакол яго шмат аднадумцаў, якія шануюць мову. Мова для мяне і як для кожнага чалавека гэта першы пачатак усяго ў жыцці, існавання. Пішуць не толькі ў моўным асяроддзі, а таксама на прадпрыемствах, у школах, у выканаўчых камітэтах. Напярэдадні Дня мова ў Белсад папытаў у Мінакоў, ці далучацца да акцыі. Я вообще не знал про это, но вообще да. На самом деле было бы интересно. Это мой самый провальный предмет в школе. Вельмі не люблю дыктоўкі писать яшчэ са школьных часоў. Вядома, хацеў бы напісаць, бо я размаўляю па-беларуску, сам з Менску. Ну, я б хацеў, каб і астатнія людзі добра ведалі мову, размаўлялі, карысталіся. Писала русскую, планирую написать белорусскую. А почему? Потому что интересно проверить свои знания. Ідэя пісаць дыктоўку ў Міжнародны дзень мовы належыць Уладзіміру Падголу, вядомаму філосафу і сябру партыі БНФ. 14 гадоў таму спадар Уладзімір прапанаваў палітычным арганізацыям напісаць першую дыктоўку з мэтаю захавання мовы, як тое рабілі ў шэрагу іншых краінаў з білінгвізмам. Партыйцы адмовіліся, але ідэю падхапіла таварыства беларускай мовы імя Францішка Скарыны. Уладзімір Падгол прывёў удзельнікаў дыктоўкі. Былі такія вядомыя людзі, як, напрыклад, амбасадар Швецыі, які Эрыксон, які дасканала ведаў беларускую мову. Іншыя былі. І на гэтай першай дыктоўкі людзей знакамітых было вельмі шмат. А гэта найлепшая рэклама сярод беларусаў. Ужо на лета ТБМ імя Скарыны абвесціла правядзенне беларускай дыктоўкі па ўсёй краіне. Мужыцкая мова і толькі таго. Пісалі ў дзень роднай мовы, але таксама і на дзень волі 25 сакавіка. Штогод ТБМ друкуе ў нашым слове прапанаваныя тэксты. Сёлета гэта ўрыўкі з твораў 4 юбіляраў.
з якіх стагоддзе у Івана Шамякіна і Міколы Ярмаловіча, 90-е ў год Кініла Гілевіча і 30-е незалежнасці Беларусі. Незалежнасць – гэта калі ты будзеш служыць у войску не далей за памежны горад ці вёску свае зямлі. Затое табе ніколі не загадаюць фарбаваць траву і прыбіраць тэрыторыю вот от сюда і до обеда. Гэта ўрыўкі з эсэ Уладзіміра Арлова «Незалежнасць». У апошнім паўгоддзі цікавасць да беларускай мовы рэзка ўзрасла. Бачым у інтэрнэт-суполках, сацыяльных сетках і ў матэрыялах, якія Белсат атрымлівае ад гледачоў. Сум па дарогах, па галлі вярбовым, сум у вачох, трывожны болю цень. Верш Ларысы Геніюш «Мова моя» чытаюць жыхары Шарыкаў. Марш з мюзіклу «Адрынутыя» па-беларуску ў мастацкім выкананні прадстаўнікоў партызанскіх раёнаў Серабранка, Шарыкі, Трактарны і велазавод. На хвалі пратэстаў пасля сфальсіфікаваных выбараў прэзідэнта беларускія нацыянальныя сімвалы ўзнялі сотні тысячаў грамадзянаў. Ці да мовы таксама наблізіліся. Зараз з'явілася вельмі шмат людзей рускамоўных, якія далучыліся да адраджэння, якія дарадзіліся да культуры. І гэтыя людзі, гледзячы на тое, што выкарыстоўваюць нацыянальную сімволіку, нацыянальную мову выкарыстоўваюць далёка не ўсе спяшаюцца. У сярэднім на дасканалае вывучэнне зусім незнаёмай мовы чалавек патрабуе да 6 гадоў. Калі мова блізкая і жаданне ведаць яе моцнае, дастаткова года. Мова – гэта вельмі важны чыннік нацыянальнай ідэнтычнасці. Беларусі стаіць перад цывілізацыйным выбарам паміж рускім светам і перад еўрапейскай супольнасцю. Беларус мае еўрапейскую гісторыю, еўрапейскую спадчыну, яна павінна вярнуцца ў сям'ю беларускіх народаў, сям'ю еўрапейскіх народаў. Андрэй Ляховіч належыць да кола беларусаў, якія бачаць родную мову адзінаю дзяржаўнаю. Такое магчыма ў будучыні. Ці гатовыя грамадзяне ў прынцыпе вучыць і ўжываць мову штодзень? Мінск весь размаўляе на рускай мове, а не на беларускай. І гэты вопрос, или гэта пытанне, яму шмат гадоў. З памылкамі, напэўна, размаўляю, але заўсёды стараюсь адказваць на беларускай, калі звяртаюцца, і лічу, што мы ўсе павінны імкнуцца да таго, каб добра ведаць яе. Грамадзянскі абавязак кожнага чалавека зберагчы нашу краіну, паспрабаваць сябе зламаць, унутраныя нейкія стэрэатыпы, і паспрабаваць усё ж такі заставіць нашу краіну з яе культурнай спадчынай. Паводле вынікаў перапісу насельніцтва 2019 да выбарчага года беларускую мову ў якасці роднай пазначылі 54% рэспандэнтаў. Юлія Цяльпук, Белсат. Ну што ж, сёлета традыцыя агульнанацыянальнай дыктоўкі працягнецца. Я вось назіраю за нашым стрым-чатам на Ютубе, і вось там нашыя гледачы падрыхтавалі ўжо і паперу, і алоўкі, асадкі. Спадзяюся, астатнія нашы гледачы таксама ўжо гатовыя. Роўна а 18 гадзіне распачнецца агульнанацыянальная дыктоўка. Сёлета абраны твор, урывак з твору, гэта нарыс пра Беларусь, напісаны спачатку быў, дарэчы, для украінцаў, па-украінску быў выдадзены, а затым і па-беларуску гэта «Зямля пад белымі крыламі» Уладзіміра Караткевіча. І, паўтаруся, сёння прачытае яе роўна 18-й Светлана Ціхановская онлайн на розных платформах, і можна будзе сачыць, таксама пісаць сумесна. І затым, дарэчы, гаспадарства можна адзначыць вось у сацыяльных сетках Светлану Ціхановскую, і яна пазней мае выставіць нават адзнаку. Вось такая інтэракцыя будзе. Я паспрабую таксама паўдзельнічаць, падрыхтаваў асадку, паперу для сябе. Калі калегі мае мяне не будуць адрываць, то таксама паспрабую. І наогул заклікаю усіх удзельнічаць, незалежна ад таго, добра ведаеце, дрэнна ведаеце, заўсёды, калі бачыш перад сабой візуальна
свой прадукт, то ёсць ад чаго адштурхоўвацца і ісці далей, наперад да нашай роднай мовы, да нашай Беларусі, вось ва ўсім яе багацці і суквецці, да нашай зямлі пад белымі крыламі. І ўжо літаральна апошнія секунды застаюцца да дыктоўкі. Так што я перадаю слово, можна сказаць, Святлане Ціхановскай, спадарства. Спрабуйце свае сілы, рабіце свае першыя крокі у вывучэнні, вяртанні роднай мовы. Будем разом з вами. І я так разумею, што ўсё. Дорогие белорусы и белоруски, я хочу запросить вас взять удел у национальной диктоўцы до Дня нашей родной белорусской мовы. Зараз я продиктую вам урывок паводле нараса Владимира Караткевича «Земля под белыми крылами». Спачатку послухаем увесь тэкст. Тыповага беларуса я досыць лёгка адрозню сярод іншых. Рысы аблічча мяккія, але гэтая далікатнасць падманвае. Праявы знешняй сілы замяняе тут вынослівасць, цягавітасць. Там, дзе другі можа апусціць рукі, беларус будзе цягнуць. Іначай чалавек проста не выжыў бы сярод дрымучых лясоў і неабсяжных балот. І гарт застаўся ў яго характары на вякі. Ды і пазней гэта праяўлялася. Напрыклад, на вайне і ў партызаншчыне. Таму беларуса заўсёды абражала думка аб ім як аб няшчасненькім. Ён жыў, не збіраючыся ні выміраць, ні губляць мову. Яму было ўласціва інстынктыўнае адчуванне справядлівасці і свабодалюбства. Пра гэта сведчыць іранічная і злая легенда. Бог дзяліў між народамі землі. Прыйшлі беларусы. Вельмі ж пану Богу спадабаліся. Ён і пачаў нас надзяляць. Рэкі вам даю поўныя, пушчы нямераныя, азёры нялічаныя. Спёкі ў вас ніколі не будзе, але і холаду пагатоў. Зажэрціся на багатай зямлі не дам, але і голаду ў вас ніколі не будзе. Не ўродзіць бульба, то ўродзіць жыта. А яшчэ звяры і дзічына ў пушчах чародамі, рыбы ў рэках касякамі, пчолы ў борцях мільёнамі. Жанчыны ў вас будуць прыгожыя, дзеці дужыя, сады багатыя, грыбоў да ягад заваліся. Людзі вы будзеце таленавітыя. Тут яго святы Мікола ў бок штурхае. Пане Божа, гэта ж вы ім рай аддаяце. Бог крактануў, але назад адбіраць не будзеш. Добра, каб не занадта вы раем ганарыліся, дам я вам найгоршае ў свеце начальства. У гэтай легендзе есть только адзін герой, народ, які прыдумаў яе. Жывы, разумны і вольналюбівы. Пачынаем пісаць дыктоўку, і спачатку кожны сказ будзе прачытаны цалкам. Не спяшайцеся яго запісваць, паслухайце да канца, каб зразумець сэнс. І потым мы будзем запісваць яго па частках. Калі ласка, давайте пачынаць. Чырвоны радок. Тыповага беларуса я досыць лёгка адрозню сярод іншых. Тыповага беларуса я досыць лёгка адрозню сярод іншых. Тыповага беларуса я досыць лёгка адрозню сярод іншых. Чырвоны радок. Рысы аблічча мяккія, але гэтая далікатнасць падманвае. Рысы аблічча мяккія. Рысы аблічча мяккія. Але гэтая далікатнасць
але гэтая далікатнасць падманвае. Рысы аблічча мяккія, але гэтая далікатнасць падманвае. Праявы знешняй сілы замяняе тут вынослівасць, цягавітасць. Праявы знешняй сілы замяняе тут вынослівасць, цягавітасць. Правераем. Праявы знешняй сілы замяняе тут вынослівасць, цягавітасць. Наступны сказ, калі ласка. Там, дзе другі можа апусціць рукі, беларус будзе цягнуць. Там, дзе другі можа апусціць рукі, там, дзе другі можа апусціць рукі, беларус будзе цягнуць. Не спяшайцеся, будьце уважлівы. Там, дзе другі можа апусціць рукі, беларус будзе цягнуць. Іначай чалавек проста не выжыў бы сярод дрымучых лясоў і неабсяжных балот. Іначай чалавек проста не выжыў бы Іначай чалавек проста не выжыў бы сярод дрымучых лясоў і неабсяжных балот. Правераем сказ. Іначай чалавек проста не выжыў бы сярод дрымучых лясоў і неабсяжных балот. Наступны сказ. І гард застаўся ў яго характары на вякі. І гард застаўся у яго характары на вякі. Чытаю увесь сказ цалкам. І гард застаўся ў яго характары на вякі. Наступны. Ды і пазней гэта праяўлялася. Ды і пазней гэта праяўлялася. Гатова? Давайте праверым. Ды і пазней гэта праяўлялася. Напрыклад, на вайне і ў партызаншчыне. Напрыклад, на вайне і ў партызаншчыне. Наступны абзац пачынаем з чырвонага радка. Таму беларуса заўсёды абражала думка аб ім, як аб няшчасненькім. Таму беларуса заўсёды абражала думка аб ім, заўсёды абражала думка аб ім, як аб няшчасненькім.
Калі ласка, увесь сказ. Таму беларуса заўсёды абражала думка аб ім, як аб няшчасненькім. Наступны сказ. Ён жыў, не збіраючыся ні выміраць, ні губляць мову. Сказ па частках. Ён жыў, не збіраючыся ні выміраць, не збіраючыся ні выміраць, ні губляць мову. Чытаю увесь сказ. Ён жыў, не збіраючыся ні выміраць, ні губляць мову. Наступны абзац. Памятайце чырвоны радок. Яму было ўласціва інстынктыўнае адчуванне справядлівасці і свабодалюбства. Яму было ўласціва інстынктыўнае адчуванне справядлівасці і свабодалюбства. Калі ласка, увесь сказ. Яму было ўласціва інстынктыўнае адчуванне справядлівасці і свабодалюбства. Пра гэта сведчыць іранічная і злая легенда. Пра гэта сведчыць іранічная і злая легенда. Увесь сказ, калі ласка. Пра гэта сведчыць іранічная і злая легенда. Чырвоны радок. Бог дзяліў між народамі землі. Бог дзяліў між народамі землі. Калі ласка, правяраем сказ. Бог дзяліў між народамі землі. Прыйшлі беларусы. Прыйшлі беларусы. Наступны сказ. Вельмі ж пану Богу спадабаліся. Вельмі ж пану Богу спадабаліся. Яшчэ раз слухаем. Вельмі ж пану Богу спадабаліся. Наступны сказ. Ён і пачаў нас раздзяляць. Рэкі вам даю поўныя, пушчы нямераныя, азёры нялічаныя. Запісваем па частках. Ён і пачаў нас надзяляць. Ён і пачаў нас надзяляць. Рэкі вам даю поўныя. Рэкі вам даю поўныя. Пушчы нямераныя. Пушчы нямераныя. Азёры нялічаныя. Азёры нялічаныя.
чытаю сказ цалкам. Ён і пачаў нас надзяляць. Рэкі вам даю поўныя, пушчы нямераныя, азёры нялічаныя. Наступны сказ. Спёкі ў вас ніколі не будзе, але і холаду пагатоў. Спёкі ў вас ніколі не будзе. Спёкі ў вас ніколі не будзе, але і холаду пагатоў. Але і холаду пагатоў. Калі ласка, увесь сказ. Спёкі ў вас ніколі не будзе, але і холаду пагатоў. Наступны сказ, калі ласка, будьце уважлівы. Зажэрціся на багатай зямлі не дам, але і голаду ў вас ніколі не будзе. Па часткам. Зажэрціся на багатай зямлі не дам. Зажэрціся на багатай зямлі не дам. Але і голаду ў вас ніколі не будзе. Але і голаду ў вас ніколі не будзе. Правяраем сказ. Зажэрціся на багатай зямлі не дам, але і голаду ў вас ніколі не будзе. Слухайце наступны сказ. Не ўродзіць бульба, то ўродзіць жыта. Не ўродзіць бульба, не ўродзіць бульба, то ўродзіць жыта. Не ўродзіць бульба, то ўродзіць жыта. А яшчэ звяры і дзічына ў пушчах чародамі, рыбы ў рэках касякамі, пчолы ў борцях мільёнамі. Будьце уважлівы, калі ласка. А яшчэ звяры і дзічына ў пушчах чародамі. А яшчэ звяры і дзічына ў пушчах чародамі. Рыбы ў рэках касякамі. Рыбы ў рэках касякамі. Пчолы ў борцях мільёнамі. Пчолы ў борцях мільёнамі. Калі ласка, слухаем увесь сказ. А яшчэ звяры і дзічына ў пушчах чародамі, рыбы ў рэках касякамі, пчолы ў борцях мільёнамі. Наступны сказ чытаю. Жанчыны ў вас будуць прыгожыя, дзеці дужыя, сады багатыя, грыбоў да ягад заваліся. Пішам сказ па частках. Жанчыны ў вас будуць прыгожыя. Жанчыны ў вас будуць прыгожыя.
Жанчыны ў вас будуць прыгожыя, дзеці дужыя. Дзеці дужыя, сады багатыя. Сады багатыя. Грыбоў да ягад заваліся. Грыбоў ды ягад заваліся. Гатова? Чытаю увесь сказ. Жанчыны ў вас будуць прыгожыя, дзеці дужыя, сады багатыя, грыбоў да ягад заваліся. Людзі вы будзеце таленавітыя. Людзі вы будзеце таленавітыя. Людзі вы будзеце таленавітыя. Наступны сказ, будьце, калі ласка, уважлівыя. Тут яго святы Мікола ў бок штурхае. Пане Божа, гэта ж вы ім рай аддаяце. Записываем па частках. Тут яго святы Мікола ў бок штурхае. Тут яго святы Мікола ў бок штурхае. Пане Божа, Пане Божа, гэта ж вы ім рай аддаяце. Гэта ж вы ім рай аддаяце. Увесь сказ, калі ласка. Тут яго святы Мікола ў бок штурхае. Пане Божа, гэта ж вы ім рай аддаяце. Наступны сказ. Бог крактануў, але назад адбіраць не будзеш. Бог крактануў, але назад адбіраць не будзеш. Чытаю увесь сказ. Бог крактануў, але назад адбіраць не будзеш. Добра, каб не занадта вы раем ганарыліся, дам я вам найгоршае ў свеце начальства. Записываем. Добра. Каб не занадта вы раем ганарыліся, каб не занадта вы раем ганарыліся, дам я вам найгоршае ў свеце начальства. Дам я вам найгоршае ў свеце начальства. Гатова? Калі ласка, чытаю увесь сказ. Добра, каб не занадта вы раем ганарыліся, дам я вам найгоршае ў свеце начальства. Наступны абзац, чырвоны радок. У гэтай легендзе ёсць толькі адзін герой. Народ, які прыдумаў яе. Пішам, калі ласка, па частках. У гэтай легендзе ёсць толькі адзін герой.
У гэтай легендзе ёсць толькі адзін герой – народ, які прыдумаў яе. Калі ласка, увесь сказ. У гэтай легендзе ёсць адзін герой – народ, які прыдумаў яе. І калі ласка, апошні сказ. Жывы, разумны і вольналюбівы. Записываем. Жывы, разумны і вольналюбівы. Зараз, калі ласка, самастойна праглядзіце ўвесь тэкст, і праз хвіліну я яшчэ раз прачытаю гэты ўрывак цалкам. Што спадарства, я спадзяюся, усе спраўджваюць таксама. Ось, я спрабую сам разабрацца, што я тут панапісваў. Не буду адрываць. А зараз давайте разам праслухаем увесь тэкст цалкам. Тыповага беларуса я досыць лёгка адрозню сярод іншых. Рысы аблічча мяккія, але гэтая далікатнасць падманвае. Праявы знешняй сілы замяняе тут вынослівасць, цягавітасць. Там, дзе другі можа апусціць рукі, беларус будзе цягнуць. Іначай чалавек проста не выжыў бы сярод дрымучых лясоў і неабсяжных балот. І гард застаўся ў яго характары на вякі. Ды і пазней гэта праяўлялася. Напрыклад, на вайне і ў партызаншчыне. Таму беларуса заўсёды абражала думка аб ім, як аб няшчасненькім. Ён жыў, не збіраючыся ні выміраць, ні губляць мову. Яму было ўласціва інстынктыўнае адчуванне справядлівасці і свабодалюбства. Пра гэта сведчыць іранічная і злая легенда. Бог дзяліў між народамі землі. Прыйшлі беларусы. Вельмі ж пану Богу спадабаліся. Ён і пачаў нас надзяляць. Рэкі вам даю поўныя, пушчы нямераныя, азёры нялічаныя. Спёкі ў вас ніколі не будзе, але і холаду пагатоў. Зажэрціся на багатай зямлі не дам, але і голаду ў вас ніколі не будзе. Не ўродзіць бульба, то ўродзіць жыта. А яшчэ звяры і дзічына ў пушчах чародамі, рыбы ў рэках касякамі, пчолы ў борцях мільёнамі. Жанчыны ў вас будуць прыгожыя, дзеці дужыя, сады багатыя, грыбоў да ягад заваліся. Людзі вы будзеце таленавітыя. Тут яго святы Мікола ў бок штурхае.
Пане Божа, гэта ж вы ім рай аддаяце. Бог крактануў, але назад адбіраць не будзеш. Добра, каб не занадта вы раем ганарыліся, дам я вам найгоршае ў свеце начальства. У гэтай легендзе ёсць толькі адзін герой – народ, які прыдумаў яе. Жывы, разумны і вольналюбівы. Дзякуй вялікі, што вы былі разам з намі. Усяго вам найлепшага. Я таксама ад усіх гледачоў, хто пісаў, таксама магу сказаць дзякуй вялікі. Ну, вельмі файна спадарства. Правда, рука ўжо не звыкла пісаць асадкай і так трошкі забалела. Прасцей на клавіатуры. Але, канешне, вельмі файна паспрабаваць, вельмі файная традыцыя. Я спадзяюся, што будзем з вамі і надалей пісаць падобныя дыктоўкі, і ўсё лепш і лепш будзе. Я пакажу, вось, калі ласка, я напісаў і пазней таксама выкладу ў сацыяльныя сеткі. Адзінае, што калі паводле афіцыйнага школьнага правапісу, то ў мяне могуць быць памылкі, бо пісаў я Тарашкевіцай. Ёсць невялічкія адрозненні. Нагул беларуская мова вельмі багата, ёсць адразу некалькі сістэмаў напісання, некалькі графічных нават сістэмаў у беларускай мовы. Вельмі шмат цікавых фактаў. Ужо зараз на развітанне я хацеў бы прапанаваць матэрыял, у якім бы наш калега Глеб Лабадзенко якраз распавёў пра адметнасці, асноўныя факты пра беларускую мову. Вельмі цікава, і на гэтым, напэўна, я і развітаюся. Валер Руселік быў з вамі ў студыі у Міжнародны дзень роднай мовы. Спадарства, будзьма разам, яднаймася, і ўсё ў нас абавязкова будзе добра, і гэта ліхалецце, канешне ж, сыдзе. Жыве Беларусь! До Дня родной мовы падрыхтавалі вам 12 цікавых фактаў пра беларускую мову. Факт першы. Першая еўрапейская канстытуцыя, статут Вялікага княства Літоўскага, быў напісаны на старабеларускай мове. Факт другі. Гістарычна ў беларусаў было 3 алфавіты. Гэта сённяшняя кірыліца, гэта лацінка, на якой пісалі ў часы нашай Нівы Максіма Богдановича, і гэта, вы будзеце здзіўлены, арабская вязь кітабы. Беларускія мусульмане записывалі беларускую мову сваім арабскім алфавітам. Факт 3. У беларускай мове ёсць унікальная літара, якой няма ні ў адной іншай. Канешне ж, гэта літара У кароткая альбо У нескладовая. У горадзе Полацку ёй нават пастаўлены помнік. Факт 4. Сёння ў беларускай мове ёсць 2 правапісы. Адзін называюць Наркамаўка, другі Тарашкевіца. Наркамаўка – гэта той, які мы з вамі вучылі ў школе, а Тарашкевіца – гэта той, на якім пісаў Янка Купала і Купкола з самага пачатку, там, дзе ёсць мяккія знакі. Факт нумар 5. Па-беларуску ў адно слова можна сказаць тое, для чаго ў рускай мове спатрэбіцца некалькі. Напрыклад, шыба – оконное стекло. Шуфлятка – выдвижной ящик стола. Бярозавик – березовый сок. Факт номер 6. Сумесь беларускай и русской мовы одночасовая называется трасянка. Не бойтесь размаўляць на трасянцы. Трасянка – это шлях до правильной нормальной беларускай мовы. Факт номер 7. У беларускай мове широко распаўсюджаныя фемінітывы. Напрыклад, мы скажем лекарка, дырэктарка, редакторка, поэтка, фотографка. И нават для найвышэйшай дзяржаўнай пасады мы маем такое слово «прэзідэнтка». Факт нумар 8. У беларускай мове многія словы гучаць так же, як у рускай, але маюць, напрыклад, іншы род. Усе вы ведаеце, што сабака у беларускай мове мужчынскага роду. Дык вось запомніце, што гусь заўсёды жаночага. Факт нумар 9. Назвы ягадаў у беларускай мове ужываюцца ў множным ліку. Суніцы, маліны, чарніцы. Факт нумар 10. Балота займае такую важную частку ў жыцці беларусаў, што для яго прыдумалі больш за 10 розных сінонімаў. Балота, твань, дрыгва, багна, алёс, амшара, імшара, амшарышча, амшарына, імшарына, тарфянік і тарфянішча. Факт нумар 11. Гістарычна ў беларускай мове не былі распаўсюджаны імёны па бацьку. Можна было проста сказаць Янчый, Захароў альбо Барысаў. А звычайныя імёны заўсёды мелі вельмі шмат формаў. Аднаго маглі
называць Юрась, другога Юрок, трэцяга Юра. А Дар'ю маглі таксама назваць, напрыклад, Адарка. І апошні 12-ы факт. Хоць у беларускай мове амаль няма уласнай як такой лаянкі, але заўсёды у нас знойдзецца вельмі шмат праклёнаў. Напрыклад, каб тебе моль пяткі пабіла, каб тебе ў чыстым поле дзвярыма прышчаміла, каб ты тое з'ела, што мне думаеш. І нарэшце апошняе, каб табе кукнула.